Шановныя сябры, мы працягваем наш фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прадмова». І сёння у нас вельмі важная і цікавая размова з прадстаўнікамі амерыканскай выдавецкай асацыяцыі, якія, нагадаю, не так даўно узнагародзілі беларускае незалежнае выдавецтва Янушкевіч спецыяльнай прэміяй, спецыяльнай узнагародай за іх дзейнасць насуперак рэпрэсіям, насуперак дыскрымінацыі, якія заходзяць з боку беларускай дзяржавы. І сёння трошкі больш паразмаўляць пра гэты кантэкст будуць нашыя суразмоўцы ў студыі Алла Pigalskaya і прадстаўнік амерыканскай выдавецкай асацыяцыі, таму перадаю далей слова Алле. Дыскусія будзе адбывацца на ангельскай мове з беларускім перакладам. So, Alla. Dear friends, we are very glad that today we can invite you on our next meeting. It's connected with Pradmova, Belarusian Intellectual Books Festival. So today we have next very interesting and important meeting with the representative of the American Publishers Association. They just gave the prize for Janushkevic Publishing House, and today our good friend Alla Pigalskaya will speak with the representative of this association according to this event. Дякую, Павел. Я бы хотела подяковать нашим... Я хотела бы додать, что я представляю Белорусский институт книги. Thank you, Pavel. I would like to add that I'm I represent the Belarusian Book Institute. И Мэтью Стратton, собеседник, глава комитета свободы слова Ассоциации американских выдавцов. And today with me is Matthew Stratton. He's the chief of the Freedom of the Speech Committee, and at the same time he represents the American Publishers Association. Менавіта гэты камітэт свабоды слова уганараваў выдавецтва Янушкевіча прэміяй Freedom to Publish Award, прэміяй свабоды друку. Yeah, and exactly this committee, the Committee of Freedom of the Speech gave the prize to the Janushkevic Publishing House. І моє перше питання, магчыма, трошечки правакацыйнае, магчыма, тое, якое дазволіць зразумець і раскрыць місію і ролю прэміі свабоды друку. Ці залежыць дэмакратыя ад чытання? Okay, and maybe, and my first question may be a little bit provocative, but maybe at the same time you will find the mission of this prize. So how do you think, does democracy really depend on reading? Democracy absolutely depends on reading. Books have an essential role in effective democratic self-governance. The format enables profound, long-form communication that is professionally written and edited, subject to ethical and legal standards, and bearing the name of the publishing house, which provides provenance and accountability. With these attributes, especially important role in disseminating high-quality information in the marketplace of ideas, where all voices, including those of dissent and criticism, contribute to a deliberative process that arrives at truth. It is not merely that the best ideas win through this process, but the ability for all voices to be heard contributes to stability in a democratic republic. Так, безумоўна, кнігі адыгрываюць важную ролю ў эфектыўным дэмакратычным самакіраванні. Фармат забяспечвае глыбокую разгорнутую камунікацыю, прафесійна напісаную, адрэдагаваную, з захаваннем этычных і прававых стандартаў, з назвай выдавецтва, якое гарантуе добрую якасць сваім паходжаннем і тым, што мае пазней накіроўваць справаздачы адпаведным суб'ектам.
З такімі атрыбутамі кнігі адыгрываюць асабліва важную ролю ў распаўсюджванні высокаякаснай інфармацыі на рынку ідэй, дзе ўсе галасы, у тым ліку і нязгодныя, і крытыкуючыя, спрыяюць разважнаму працэсу, які дазваляе прыйсці да ісціны. Справа не толькі ў тым, што лепшыя ідэі перамагаюць у гэтым працэсе, але ва ўсіх ёсць магчымасць пачуць усе галасы, а гэта дае стабільнасць у дэмакратычных краінах. Дякую. Ну, тады маё наступнае пытанне, што нам прэмія таксама дазваляе пабачыць беларускія выдавецтва ў кантэксце тых, хто атрымліваў гэтую паперэю минулыя гады. Ці маглі б вы трошачкі распавесці пра папярэдніх намінантаў і гісторыю прэміі? Thank you very much. I think that the award to Belarusian Publishing House is really important because it allows us to see ourselves in the context. Could you please tell us a little bit about the story of the Freedom to Publish Award and about the previous nominees in this case? We're very happy to celebrate the bravery and heroism of the Belarusian publishers, and giving this award is one of the highlights of the year for us. We awarded it to Janushkevic Publishing House for its work selling fiction, nonfiction, and historical books in the Belarusian language, despite government censorship and intimidation. But is also symbolic of the struggles and heroism demonstrated by Belarusian publishers more broadly. Previous honorees include Venezuela-based editorial Dabar in 2022, Guatemala-based F&G Editores in 2021, Bangladesh-based Jagriti Publishing House in 2020, South Africa-based NB Publishers in 2019, and in 2018, Azadeh Parsapur, a London-based publisher of censored Iranian authors. In 2023, AAP awarded it to publishing houses from around the world that face a rising tide of government pressure, harassment, and threats. Так, безумоўна, мы вельмі рады адзначыць мужнасць і гераізм беларускіх выдаўцоў. Таму ўручэнне гэтай узнагароды адно з найбольш яркіх момантаў сёлетняга года. Мы прысудзілі выдавецтву Янушкевіч за працу па продажы мастацкай, публіцыстычнай, гістарычнай літаратуры, літаратуры нон-фікшн на беларускай мове, нягледзячы на дзяржаўную цэнзуру і запалохванні. Але гэта таксама і сімвал барацьбы і гераізму беларускіх выдаўцоў у больш шырокім плане. Папярэднія лаўрэаты венесуэльская Editorial Dabar у 2022 годзе, гватэмальская F&G Editors у 2021, выдавецтва з Бангладеша Jagriti Publishing House у 2020, а таксама паўднёваафрыканская NB Publishers у 2019. У 2018 годзе, у сваю чаргу, Azadeh Parsapur, ды лондонскім выдавец цэнзураваных іранскіх аўтараў. У 2023 годзе наша асацыяцыя прысудзіла яе выдавецтвам з усяго свету, якія сутыкаліся з нарастаючай хваляй дзяржаўнага ціску, пераследу і пагроз. Канешне, спіс краінаў, з якіх паходзяць выдаўцы і атрымалі прэмію свабоды друку, ўражвае. І маё пытанне, ці адсочвалі вы, як гэта прэмія дапамагае намінантам у іх прафесійнай дзейнасці пасля атрымання прэміі? Really, you have a lot of different regions and it's huge geographic, but do you track how the award helps your nominees later? This award gives them recognition, and an objective is that this recognition helps protect these publishers from further censorship, retaliation, and retribution. Our honorees' bravery to continue publishing despite all of the dangers they face, in absence of spotlight, fills us with awe. We hope receiving this award brings them into the light and brings awareness to their situation, and also encourages other publishers to follow in their footsteps. Безумоўна, гэтая ўзнагарода дае ім прызнанне.
І мэта ў тым, каб гэтае прызнанне дапамагло абараніць выдаўцоў ад далейшай цэнзуры, ад помсты і ад адплаты. Мужнасць нашых узнагароджаных працягваць публікацыю, нягледзячы на всю небяспеку, з якой яны сутыкаюцца, нягледзячы на часам адсутнасць увагі, яна сапраўды часам напаўняла нас страхам. Мы спадзяемся, што атрыманне гэтай узнагароды выведзе іх на свет у канцы тунэля і прывядзе да ўсведамлення іх сітуацыі, а таксама заахвоціць іншых выдаўцоў пайсці іх шляхам. Ну вось нашы беларускія выдаўцы сутыкнуліся з такой праблемай, што санкцыі, якія былі прынятыя у дачыненні да рэжыму Лукашэнкі, яны, на жаль, распаўсюджваюцца на ўсіх грамадзян Беларусі, нават на выдаўцоў, якія цяпер вымушана працуюць у выгнанні. І вось як бы вы як чалавек, які добра ведае выдавецкую індустрыю, што бы вы параілі, што можна зрабіць у гэтай сітуацыі, каб вось міжнародным кантэксце было вось гэта адрозніванне рэжыма ад незалежных дзеячоў, незалежных выдаўцоў? Very often we have information from our independent Belarusian publishers that they have some problems and troubles according to sanctions connected with Lukashenko's regime, because for some people and for some structures, Belarusian citizenship, it's like almost the same like Lukashenko's regime. So very often our even independent publishers have some problems. So maybe you can have some advices for them how they can deal with all this situation. Well, my organization, AAP, is a policy advocacy organization. And the twin pillars of our advocacy are first for freedom to publish and freedom to read, to ensure that books can get into the hands of readers. And second, for a strong and modern copyright system, so that there are economic incentives for authors to write and for publishers to invest in the creation and dissemination of works. With this as our mission, we actually do not have knowledge or involvement in the deal-making or business side of publishing, but in furtherance of our advocacy for freedom to publish, with the Freedom to Publish Award, we shine a spotlight on bravery, and we applaud our international publishing family for their courage and their contributions to society. Our ambition is that through this spotlight, AAP can have an international impact. AAP – гэта арганізацыя, якая перш за ўсё займаецца, якая з'яўляецца арганізацыяй у рамах адвокасі. Два слупы нашай дзейнасці – гэта перш за ўсё падтрымка свабоды публікацыі, свабоды чытання, для таго, каб гарантаваць, што кнігі могуць трапіць у рукі чытачоў. Па-другое, мы падтрымліваем моцную і сучасную сістэму аўтарскага права для таго, каб былі і эканамічныя стымулы аўтарам кніг пісаць, а выдаўцам інвеставаць у стварэнне распаўсюджвання твораў. Улічваючы тое, што менавіта гэта наша місія, у нас няма ведаў, акрамя таго, мы не ўдзельнічаем ні ў заключэнні здзелак, ні ў нейкіх дзелавых баках публікацыі, але ў падтрымку нашай абароны свабоды публікацый прэміі Freedom to Publish Awards мы падкрэсліваем адвагу і сапраўды цэнім нашу міжнародную сям'ю за яе мужнасць і ўклад у развіццё грамадства. Наша мэта ў тым, каб дзякуючы гэтаму заўсёды ў цэнтры ўвагі AAP заставаліся такія праблемы, і мы маглі атрымліваць, мець таксама і міжнародны ўплыў на такога кшталту праблемы. Дякую. Я бы хотела нагадаць, што слухачы могуць задаць пытанне у паведамленнях пад трансляцыяй у YouTube і Фейсбуку. I just want to remember for our listeners and readers that you can ask your questions and put them into the chat. Ну і яшчэ одно пытанне. Міжнародная прэмія дазваляе
бачыць, у якіх варунках працуюць выдаўцы ў розных краінах, і як вы бачыце выклікі, з якімі сустракаюцца беларускія выдаўцы, наколькі яны распаўсюджаны, ці наколькі яны унікальныя? Yeah, so how do you see in this context, in the context of publishers in Belarus, these terms and challenges and opportunities, if you will compare these to other countries with similar situation? What can you tell about this? I think that the truth, unfortunately, is that the situation faced by the Belarusian publishers is all too common. 2 years ago, we gave the award to Venezuela, the year before that, Guatemala, and the year before that, Bangladesh. All those publishers were facing similar pressures. And we are facing censorship efforts in the United States as well, though not of the same magnitude. As AAP's former president and CEO, Patricia Schroeder, observed, battles may be won, but the war is never over. What we all have in common is our dedication to the fight for free expression. It is a fight that happens every single day in every single country, in every single city. It is universal. Vigilance is the cost of freedom. And the willingness to bravely maintain that vigilance is what this award honors. Я лічу, што праўда, на жаль, у тым, што сітуацыя, у якой апынулася Беларусі, беларускія выдаўцы вельмі звычайная. 2 гады таму мы ўзнагародзілі Венесуэлу. За год да гэтага Гватэмалу. Перад тым Бангладеш. І ўсе выдаўцы сутыкаліся з падобным ціскам. Мы таксама бачым намаганні цэнзуры ў ЗША, хоць і не ў такім маштабе. Як заўважыла былая прэзідэнтка і генеральная дырэктарка AAP Патрісія Шрёдер, бітвы можна выйграць, але вайна ніколі не скончыцца. Агульным для ўсіх нас з'яўляецца наша адданасць барацьбе за свабоду слова. Гэта барацьба, якая адбываецца штодзённа, у кожнай краіне, у кожным горадзе. Яна універсальная. І такая пільнасць — гэта кошт свабоды, гатоўнасць адважна захоўваць гэткую пільнасць — вось што ўшаноўвае дадзеная ўзнагарода. Вельмі нечакана, што вы сказалі, што у ЗША таксама ёсць праблемы са свабодай друку. Ці маглі бы вы распавесці падрабязней, як вы з гэтым справляецеся? It's really very interesting that you've told that you also in the USA have problems with censorship. So how you deal with this? Can you please tell us about this question? In the United States, AAP works tirelessly to defend their freedom of expression. We take some actions independently and others with coalitions that may include, for example, other publishers, authors, booksellers, librarians, news organizations, and even the film industry. Working together as a group enhances the impact with everyone standing together, and it also means we can accomplish more by pooling resources. In the US, the book banning attempts have primarily been in the form of government actions in violation of our Constitution to restrict access to books in public libraries, school libraries, bookstores, and the internet. But there have also been improper criminal actions on obscenity charges. Through its coalitions, AAP acts as a plaintiff in legal actions to challenge government actions that violate freedom of expression. In legal actions brought by other plaintiffs, we file briefs as a so-called friend of the court, so the court understands the impact of the industry. We also engage in legislative advocacy directly or through various coalitions, such as the Media Coalition and the National Coalition Against Censorship. We try to also inform public opinion, such as through the media campaign we directed to reaffirm the historic Freedom to Read statement on its 70th anniversary. And we were joined in that endeavor by the American Library Association, the Authors Guild,
and the American Booksellers Association. У У нас США Мгм. Так, у США AP невстомна працює над абаронай свабоды слова. Мы робім пэўны дзень самастойна. Іншыя ў кааліцыях яны могуць уключаць, напрыклад, іншых выдаўцоў ці аўтараў альбо прадаўцоў кніг, бібліятэкараў, інфармацыйнай арганізацыі, кінаіндустрыю. Сумесная праца ў групе павялічвае эфект, калі ўсе стаяць разам, побач. І гэта таксама азначае, што мы можам дасягнуць большага, аб'ядноўваючы нашы рэсурсы. У США спробы забараніць кнігі былі галоўным чынам у форме дзеянняў урада, якія парушалі нашу канстытуцыю па абмежаванні доступу да кніг у публічных бібліятэках, у школьных бібліятэках, кнігарнях ці ў інтэрнэце. Але былі таксама і неправамерныя крымінальныя дзеянні за непрыстойнасць гэтых збораў. Дзякуючы сваім кааліцыям, AP выступае ў якасці пазоўніка ў судовых ісках, каб аспрэчыць дзеянні ўраду, якія парушаюць свабоду выказвання. У судовых ісках, якія былі пададзены іншымі пазоўнікамі, мы падаем справаздачы, выказваемся як сябар суда, каб суд разумеў уздзеянне на выдавецкую індустрыю пэўных крокаў і дзеянняў. Акрамя таго, мы ўдзельнічаем у заканадаўчай ініцыятыве непасрэдна альбо праз розныя кааліцыі, такія як медыакааліцыя ды нацыянальная кааліцыя супраць цэнзуры. Таксама мы стараемся інфармаваць грамадскую думку, напрыклад, праз медыакампанію, якую мы накіравалі і арганізоўваем, для таго, каб пацвердзіць гістарычную заяву аб свабодзе чытання з нагоды яе 70-годдзя разам з Амерыканскай бібліятэчнай асацыяцыяй, гільдай аўтараў і Амерыканскай асацыяцыяй кнігагандляроў. Дякую. І у нас ёсць пара пытанняў ад гледачоў. І першае пытанне: што важней пры вызначэнні пераможцаў сярод міжнародных выдаўцоў? Якасць іх партфеля выданняў ці сам факт пераследу за свабоду думак і выказвання? На што звяртаецца больш увагі? Okay, and we have one question from our listeners. What is more important to you in determining the winners among international publishers? The quality of their portfolio of publications, or the fact of persecution for freedom of thought and expression? What gets more attention? I think what gets most attention is the fight they're engaged in for freedom of expression. To select the annual AAP International Freedom to Publish Award winner, there is a Freedom to Publish committee that carries out an extensive research process, which results in a list of nominees. And the nominees must be publishing houses who have bravely and courageously continued to publish in the face of censorship or intimidation. The committee then selects a final honoree from the list of nominees. Так, дзякуй за гэта пытанне. Я пераканана, што для нас перш за ўсё важнае тое, каб выдаўцы змагаліся за свабоду думак вельмі часта. Гэта патрабуе вялізнай адказнасці, вялізнай смеласці. І я перакананы, што роля нашай арганізацыі падтрымаць такіх выдаўцоў настолькі, наколькі мы можам гэта зрабіць, каб яны і далей пашыралі менавіта гэтую свабоду слова. І яшчэ адно пытанне датычыцца асацыяцыі амерыканскіх выдаўцоў. Якія яшчэ праблемы вырашае асацыяцыі, дзеля чаго існуе? У чым сэнс падобных асацыяцый? And another question is connected with your association. What other issues does the American Association of Publishers address, and why does it exist? What is the general meaning of such association? Our association focuses on three main policy issues on behalf of our members. The first is freedom of expression, which will to enable the publication of books and also that they get into the hands of readers. Second, for a strong and modern copyright system
so that there are incentives for authors to write and for publishers to invest in those authors and invest in the dissemination of the works. And our third policy focus is on a free and open marketplace where our members are not subject to dominant platforms online that can unfairly dictate the sales terms. Так, перш за все, ми підтримуємо свободу слова, свободу виказування, публікації книжок і підтримуємо наших читачів. А безумовно, ми змагаємося і за авторські прави, підтримуючи видавців для того, щоб у них були інвестиції, були сродки, у свою чергу, щоб платити авторам. І безумовно, ми хочемо допомагати змагатися з тими вялізними, гігантськими платформами, які часто хотіли б гэты правы парушати. Яшчэ одно трохі нечаканае пытанне пра электронныя выданні. Ці ёсць у Амерыцы ўжо такія выдавецтвы, якія напоўніцу працуюць з электроннымі кнігамі, і як у гэтым сэнсе працуе копірайт? Yeah, and maybe one of the last questions, surprise question. Maybe you know, do you have in the USA publisher houses working only with ebooks? Is it possible to have only ebooks now or not? How do you think? I think there may be some certain sectors, for example, academic or professional type publishing, where there is primarily an ebook market, but for most type of trade publications, the types of books for the general public, those are most often in both ebook and print formats. Я думаю, што ёсць такія напрамкі альбо галіны, дзе сапраўды e-букі дамінуюць. Напрыклад, гэта можа быць нейкая акадэмічная літаратура, навучальная, дыдактычная альбо прафесійная літаратура, дзе сапраўды e-букі граюць галоўную ролю. Аднак, калі казаць пра большасць чытачоў, пра ўвесь рынак, то я думаю, што на дадзены момант там пераважаюць абедзве версіі, і e-букі, і традыцыйныя кнігі. Дзякуй. Ну і мы уже наш час канчаецца, і мне бы хацелася, можа, вы нейкія пажаданні вашы скажаце беларускім чытачам і выдаўцам. Thank you very much. Our time is finishing. Maybe you have some wishes for Belarusian publishers from the end. Of course. What I wish for the Belarusian readers and publishers is exactly what I wish for my fellow Americans, the same as my wishes for those in Venezuela, Guatemala, and Bangladesh, and the same for our brothers and sisters throughout the world. I wish them a society that robustly protects free expression as essential to effective self-government. I wish for them the freedom to read, the freedom to exchange ideas, the freedom for self-exploration, self-actualization, and the development of the beliefs that define one's own conscience. And I wish for them all the benefits that accrue to those who live in a free society. Так, тое, што я пажадаю беларускім чытачам і выдаўцам, гэта тое, што я жадаю сваім грамадзянам, амерыканцам і амерыканкам. Такія ж мае пажаданні для тых, хто жыве ў Венесуэле, у Гватэмале ці Бангладеш. То ж самае я жадаю для ўсіх нашых братоў і сясцёр ва ўсім свеце, а менавіта я жадаю ім грамадства, якое цвёрда абараняе свабоду слова як важную для эфектыўнага самакіравання. Я жадаю ім свабоды чытання, свабоды абмену думкамі, свабоду самадаследавання, самарэалізацыі, развіцця перакананняў, якія вызначае іх уласнае сумленне. І я жадаю ім усіх выгодаў, якія належаць тым, хто жыве ў свабодным грамадстве. Дзякуй. Вельмі кранальныя жаданні. Спадзяёмся на будучыню супрацу у будучыні. Thank you very much. It's really very emotional wishes, and I hope we will cooperate in the future.
Я таксама ад Thank імя you so much. фестывалю хочу падзякаваць за гэтую размову і яшчэ раз падзякаваць за падтрымку, якую аказала амерыканская асацыяцыя выдаўцоў беларускаму незалежнаму выдавецтву Янушкевіч. І дзякую всім, хто сачыў за гэтай трансляцыяй, задаваў пытанні ці неяк спрычыніўся да яе. Дзякуй. Thank you very much. I also would like to thank, from the name of the Pradmova Intellectual Book Festival, for the supporting of our Belarusian independent publishers, and especially for the supporting of Janushkevic Publishing House. And I hope we will cooperate strongly in future. And thank you, your organization, for the support. Thank you so much. We're really pleased to be able to shine a light on the situation of the Belarusian publishers and also to participate in your terrific book fair. Велике дякую. Ми так само, нам було вельми приємно підтримати і звернути увагу на проблему білоруських книговидавців і так само паўдзельнічаць у гэтай кніжному кірмашы. Велике дякую.